Якія памылкі робяцца часцей за ўсё пры вымаўленні галосных гукаў? Памылка першая. Вымаўленне часціцы «не» і прыназоўніка «без» перад словам, у якім націск падае на першы склад, так, як яны напісаны. Але ў такіх выпадках правільным будзе вымаўленне гэтых слоў праз «а», «ня», «пяз», нягледзячы на напісанне. Без цябе мне свет без сонца. Ноччу месяц мне не свеце. Ты ж не пройдзеш ля ваконца, як было ў прошлым леце. Памылка другая. Вымаўленне заменнікаў, якія пачынаюцца на «і», так, як яны напісаны. Правільным будзе вымаўленне «і» у такіх словах, як спалучэнне нескладовага «й» з галосным «і». Напрыклад, іх, ім, імі, іншы, іншае, іншаму. А будучыня парасткам належыць, бо на дубах былых растуць яны, бо іх галінам шырыцца ў свабодзе, бо іх карэннем глыб зямлі працяць, бо іншыя яны, бо 7 стагоддзяў лес глебу рыхтаваў для іх жыцця. Трэцяя памылка. Вымаўленне галоснага «і» без прыстаўнога «й» пасля галоснага, калі словы не аддзяляюцца знакамі прыпынку, паміж імі няма паўз. У такім выпадку «і» павінен вымаўляцца з прыстаўным «й». Дарог у свеце вельмі многа, а ты між іх сваю знайдзі. Няхай далёкая дарога, а ты ідзі, а ты ідзі. Памылка чацвёртая. Вымаўленне злучніка і часціцы «і» пасля слова на галосны, так, як яны напісаны. Аднак пасля слоў, якія заканчваюцца на літару, што абазначае галосны гук, злучнік «і» і часціца «і» павінны вымаўляцца або як нескладовае «й», або як спалучэнне гукаў «й». Толькі праз родную мову чалавек можа стаць беларусам, бо ў ёй хімія і фізіка, гісторыя і батаніка, эканоміка і культура таго, што называецца нацыяй, народам. Памылка пятая. Вымаўленне «і» пасля слоў, якія заканчваюцца на цвёрды зычны, а таксама ў складаных словах пасля цвёрдага зычнага, так, як напісана. Правільна будзе пасля слоў, якія заканчваюцца на цвёрды зычны, а таксама ў складаных словах пасля цвёрдага зычнага вымаўляць «і» як «ы». Пакіньце цішу вуснам і вачам. Аддайце неба зорам і каханым. Усё цяжэй становіцца плячам, усё грымотней пушчам і палянам.